Бам-бам-бам-бам-бам. Ось яке музичне багаття у нас. Привітання, дзяўчынкі і хлопчики. Привітання, сябры. Мы с Топом вырашили в классе свой колыханочный оркестр. Играть будут усе. А мы пакуль з Янай свою репетицию наладим. Ага, каб потым добра атрымалася. Цур, я выбираю гитару. О, а чаму гэта ты? Я таксама хочу на гитаре играть. Ну, Топа, бяры барабан. Не буду, гитара моя. Тады давай лічылкай вырашаць. Давай! Я пачынаю. Слон по небе пролетел и на плот драўляны сел. Попросил воды попить и сказал, кому водить. Гитара мне достается. Ну, добра. Але ў наступны я буду на ёй играть. Домовились. Бяры свой барабан, пачынаем. Стоп! Нешта не тое. Ой, сапраўды. Гэта таму, што ты не стараешься. Да стараюся я! За все эмоции! О, па-па-па-па-па-па! Гэта ты не стараешься. Няправда. Я вельмі стараюся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Слухай, Топа, а можа ўсё таму, што мы з табой няправільна сядзім? Можа? А давай далей адзін ад аднаго адсунемся. Давай. Так, напэўна, лепей будзе. Ось так. Ну? 3, 4. Чакай. А чаму гэта ты камандуеш? Лепей я. 3, 4. Усё ты да ты. Давай тады разам. Ну, добра. 3, 4. Ля-ля-ля-ля. Ну, як лепей? Ды не. А можа наадварот зусім блізенька сядзець? Ну, добра, давай паспрабуем. Давай. 3, 4. А-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой-ой-ой. Топа, ты мне перашкаджаеш. Это ты мне перашкаджаешь. Послухай, як я один добра играю. Чула? Ага. Ну і у мяне выдатна атрымліваецца без цябе. Ну. Здорово. Чаму ж у нас разом нічого не выходит? Не ведаю. Ой, Што рабіць? Добрый вечер, мои дороженькие. Феечка, привітанне. Ой, як добра, што вы з'явіліся. А что такое? Ну, мы збіраемся іграць у аркестры. Цудоўна, малайцы. Але чамусьці, калі мы паасобку іграем, у нас усё выдатна атрымліваецца. А як толькі разам, ну, абы што нейкае. Чаму так? Ага. А можно вас разом послухать? Ну што, Яна, заіграем? Ну, давай. 3, 4. Ай, та-да-та-да. Стоп. Пошкодуйте мои уши. Ну вось, мы ж казалі. Нічога не атрымліваецца. Мы ўжо і перасаджваліся некалькі разоў. Ну нічога не дапамагае. Так. Вядома, бо у вас атрымліваецца, як у знакамітай байцы. А вы, сябры, як не садзіцеся, музыкамі вы не глядзіцеся. Чаму? Бо каб іграць у аркестры, трэба не толькі сябе слухаць, але і тых, хто іграе побач. А, значыць, не абавязкова, каб было вельмі гучна. Не абавязкова. Галоўнае зладжана. І перш за ўсё трэба навучыцца трапляць у рытм. Вось паслухайце метраном. А цяпер ты, Топа, паспрабуй іграць разам з ім. Добра. Цудоўна, Топачка. А цяпер ты, Янашка. Ага, зараз. Малайчына. А цяпер
Я буду дирижировать, а вы играть разом. Только, коли ласка, слухаем одно одного и трапляем у ритм. Топа, слухай мяне. А ты мяне. И... Ух ты! У нас атрымалася! Ну просто неверагодна! Яичка, няўжо гэта мы ігралі? Так, вы, я крыху дапамагла, але вы малайцы. Ура! А теперь мы можем где заўгодна выступать. І калі ўсе збяруцца, і Буслік, і Цёма, і И Нестар, Полинка с дядулем Добродеем. будзе сапраўдны аркестр. Ой, дзякуй Дзякуй вам, вам, Феечка. Коли ласка, але каб стаць сапраўднымі музыкантамі, адной рэпетыцыі малавата. Трэба доўга і старанна займацца. А мы будем, правда, Яна? Ну, канешне, праўда. Вось і цудоўна. Але ці не стаміліся вы? Ой, вельмі стаміліся. Ага. Прапаную адпачыць і паглядзець цікавы мультфільм. З задавальненнем. Глядзім. Ну, вось і ўсё. Час рыхтавацца да сну. А як жа наш оркестр? Так, мы хочем репетировать далей. Заўтра, усё заўтра. Бо за сур'ёзную справу трэба брацца добра адпачыўшы. А вы нам дапаможаце? Абавязкова. Ну тады добра. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайте, сябры! І чароўных усім сноў. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесны, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, ваши няты закрывай. Бай.